У перацвяточныя дні ў Гомельскай вобласці рэалізуецца комплекс прафілактычных мерапрыемстваў «Цвярозая дарога». Супрацоўнікі дзяржаўтаінспекцыі працуюць ва ўзмоцненым рэжыме. Мэта – папярэдзіць і спыніць факты кіравання транспартам у стане алкагольнага ап'янення. За 11 месяцаў года нецвярозыя вадзіцелі здзейснілі 54 дарожна-транспартныя здарэнні, у якіх 14 чалавек загінулі і больш за 60 пацярпелі. Сёлета інспектары ДАІ затрымалі больш як 3000 вадзіцеляў, якія знаходзіліся за рулём у стане алкагольнага ап'янення. Комплекс профілактычных мерапрыемстваў працягнецца да 10 студзеня. Сотрудники ГАІ проводили профилактические отработки, в ходе которых особое внимание было сосредоточено на нарушениях правил дорожного движения пешеходами и водителями, в особенности позволяющим себе садиться за руль в нетрезвом состоянии. Если вы видите, что за руль автотранспорта садится нетрезвый водитель, либо по проезжей части, либо вблизи проезжей части передвигается в состоянии опьянения пешеход, либо велосипедист, не останьтесь в стороне, позвоните на линию 102, либо сообщите об этом в ближайший отдел милиции.